Гэтая гісторыя, вартая мастацкага фільма альбо серыяла, адбылася на самай справе ў малым беларускім гарадку. І зараз мы вам раскажам, як шэраг, здавалася б, абсалютна выпадковых падзей прывёў спачатку да вялікага шчасця, а пасля да вялікай трагедыі. Усё пачалося з таго, што ў 91-м годзе Еву Якубовіч, немаладую калгасніцу з Кажангарадка, што на Берасцейшчыне, адзначылі як перадавіка вытворчасці. Яе ўзнагародзілі пуцёўкай у папулярны абхазскі курорт у Піцундзе. Здавалася б, трэба ехаць, бо гэта ўсё ж экзотыка, мора і прыгажосць. Ды і прэмія была не шараговая, таму што такіх пуцёвак далі толькі 4 штукі на ўвесь раён. Была толькі адна праблема. Еве Пятроўне рабілася млосна ў любой дарозе, таму яна аддала гэтую пуцёўку сваёй дачцэ 18гадовай Святлане, якая працавала выхавацелькай у мясцовым дзіцячым садку. І хоць ехаць трэба было адной, Святлана выправілася ў далёкую дарогу. Спачатку цягнік да Адлера, а пасля адтуль аўтобус у Піцунду. На курорце Святлане вельмі спадабалася. І гора, і мора дзяўчына бачыла ўпершыню за сваё жыццё. Вось толькі амаль адразу настрой ёй сапсавалі мясцовыя абхазскія мужчыны, якія бесперапынна падкатывалі да маладой бландынкі, спрабуючы з ёй пазнаёміцца. Шляпу сними. 18гадовую Святлану гэта палохала настолькі, што ўжо на 3-й дзень яна вырашыла вяртацца ў родны Кажангарадок. І вось калі дзяўчына ўжо сядзела ў вестыбюлі санаторыя усур'ёз, абдумваючы, дзе і як купіць квіток дадому, яна пазнаёмілася з іншай маладой дзяўчынай, якая адпачывала там жа. Яны пачалі разам хадзіць на мора, ў горад, і ў дваіх ужо Святлане стала трохі спакайней. У выніку яна вырашыла не спяшацца з ад'ездам, і гэтае рашэнне цалкам змяніла яе жыццё. Аднойчы суседка запрасіла Святлану ў госці. Тая прыйшла і ўбачыла 2 прыгожых хлопцаў, якія выглядалі абсалютна аднолькава. Голас у голас, волас у волас. Аказалася, што гэта браты-бліжнікі, мясцовыя хлопцы Уладзімір і Сяргей Кузюбердзіны. Далей маладзёны адпачывалі ўжо ў чацвярых. Кавалеры паказвалі дзяўчатам Піцунду і каталі іх на катамаранах. Паціху у Святланы закруціўся самы сапраўдны раман з Уладзімірам Кузюбердзіным, ці, як яна яго называла, Вовам. Але адпачынак праляцеў хутка, і пары давялося расстацца. Святлана вярнулася ў Беларусь, а Вову забралі служыць у армію. Але ж пачуцці нікуды не зніклі, і наступныя 2 гады маладзёны пастаянна перапісваліся. І вось аднойчы Святлана атрымоўвае ліст ад Уладзіміра, дзе хлопец пісаў, што ляжыць у бальніцы, бо адбылася бяда. Яму адарвала нагу, а таксама з'явіліся нейкія праблемы з рукамі. Святлана адразу ўсё кінула і паехала ў Піцунду. Там яе чакаў яшчэ адзін шок. Проста на пероне дзяўчыну сустрэў жывы і здаровы Вова з цэлымі рукамі, нагамі і ўсім астатнім. Аказалася, што нейкі сябар падбіў хлопца зладзіць вось такое выпрабаванне для дзяўчыны. Маўляў, калі яна сапраўды цябе кахае, то прыедзе нават калі ты і без нагі. Святлана была ў разгубленасці, бо з аднаго боку здавалася, што яе падманулі, але з іншага было прыемна, што праверку яна ўсё ж прайшла. Далей жа паміж маладымі людзьмі ўсё было цалкам шчыра. У 93-м годзе яны ажаніліся. Вяселле гралі ў беларускім Кажангарадку, дзе пасля і засталіся жыць. Прычым, як прызнавалася Святлана, спачатку ўся яе сям'я была супраць такога жаніха, бо, маўляў, ён жа цёмнавалосы, смуглявы і, карацей, не такі, як нашы. І нават ёй самой было часам няёмка. Калі ішлі разам з мужам па вёсцы, то на яго усе, не хаваючыся, вытарэшчваліся. Уладзімір на ўсё гэта не рэагаваў, але ж калі закраналі сям'ю, то гарачы характар даваў пра сябе ведаць. Аднойчы на падпітку адзін з мясцовых мужчынаў пры Уладзіміры мацюкнуўся на яго жонку. Дык Кузюбердзін праз месяц яго адшукаў, прывёў да сябе і прымусіў на каленях прасіць прабачэння ў Святланы. Але з часам і сям'я, і мясцовыя убачылі, што Уладзімір умее і працаваць, і не п'е, і шчыра кахае сваю беларускую жонку. Тады стаўленне да яго змянілася, і нарэшце яго прынялі. Лёс Уладзіміра Кузюбердзіна быў пакручастым ад самага яго нараджэння. Блізняты Вова і Сяргей нарадзіліся ў Адэсе і выхоўваліся ў дзіцячым доме, куды іх немаўлятамі падкінулі невядомыя. Яшчэ зусім малых хлопцаў усынавіла Ніна Кузюбердзіна, жанчына, якая працавала афіцыянткай на адэскім цеплаходзе, і сваіх дзяцей яна мець не магла пасля сур'ёзнай аперацыі. Так, Вова і Сяргей атрымалі адразу і маці, і нацыянальнасць, і
імя па бацьку. Смуглявых цыганскіх хлопцаў Ніна запісала грузінамі, а апошняя Ніна Кузюбердзіна проста прыдумала. Так Вова і Сергей сталі атаравічамі. Першыя 6 гадоў жыцця хлопцы-блізняты пражылі паміж Адэсай і Луганскам, дзе жыла маці Ніны, якая цяпер стала бабулею адразу дваіх унукаў. Пазней іх прыёмная маці разам з малымі перабралася ў Піцунду. Спачатку Ніна расказвала хлопцам, што іх бацька марак, які загінуў падчас службы на караблі, і нават дамовілася з маракамі аднаго з караблёў на своеасаблівы фокус. Яна прывяла сыноў на экскурсію на карабель, а маракі паказалі хлопцам імправізаваны стэнд памяці іх бацькі, а сама Ніна пачала фарбаваць валасы ў цёмны колер, каб не так кідалася ў вочы розніца ў знешнасці паміж ёй і дзецьмі. Жанчына прызналася пра ўсынаўленне толькі калі Вова з Сярожам ужо падраслі. Яна вельмі хвалявалася, але хлопцы прынялі гэта проста. Ты нас вырасціла, значыць, ты наша маці. У Піцундзе браты пасля 9 класаў перавяліся ў вячэрнюю школу і пайшлі навучэнцамі ў мясцовую рамонтную майстэрню. Пасля была служба ў войску, дзе хлопцы паспелі ацаніць хараство савецкай арміі. Аднойчы дзяды збілі братоў так, што ў Сергея аказаўся пашкоджаны хрыбетнік, а ў Вовы значна пагоршыўся зрок. Падчас грузіна-абхазскай вайны ў 92-93 гадах Піцунда была ў баку ад баявых дзеянняў, але вайна таксама паўплывала на тое, што сям'я Кузюбердзіных раз'ехалася па розных краінах. Тым больш, што хлопцы былі запісаныя грузінамі. Ніна з Сергеем перабраліся ва ўкраінскі Луганск, а Ўладзімір паехаў у Беларусь да сваёй каханай Святланы. Праўда, жыццё ў Беларусі для Ўладзіміра было няпростым. У сям'і ўсё было добра. У іх са Святланай нарадзілася 2 дачкі, якіх Ўладзімір неверагодна любіў, але ён быў грамадзянінам Украіны і праз гэта меў вялікія праблемы з пошукам працы. Ўладзімір вельмі перажываў, што не можа забяспечваць сям'ю і не можа зарабляць. Калі раней ён быў электрыкам, то ў Беларусі ўжо хапаўся за любую працу і дворнікам, і качагарам, і нават пасвіў жывёл. Для яго было вельмі балюча, што ён зарабляе менш за жонку. Пазней Ўладзімір і Святлана Кузюбердзіны перабраліся з Кажан-гарадка ў Лунінец. Святлана пайшла працаваць у мясцовы дом культуры, а Ўладзімір вясною 99-го года уладкаваўся грузчыкам у мясцовы універсам. Яго ўзялі на часовую падмену, але пасля пакінулі на пастаянку, бо ён добра і працаваў і ў калектыве хутка стаў сваім. Пазней яму нават прапанавалі павышэнне да экспедытара, і ўсе фармальнасці збіраліся аформіць пасля святаў, бо набліжаўся Вялікдзень. Уладзімір гэтае свята вельмі любіў, бо яго радавала тое, што на Вялікдзень з'язджаецца ўся сям'я Святланы, сям'я, якой ён ніколі не меў. Вось толькі ў той Вялікдзень, 11 красавіка 99-го года, Уладзіміру трэба было ненадоўга выйсці на працу. Святлана жа вярнулася да гатавання. Яна і па сёння памятае, што накухарыла поўную лядоўню ежы. Думалі, што гэта на Вялікдзень, а аказалася, што на памінкі. У той жа дзень у вайсковай частцы пад Лунінцам выпіваў малады салдат. 19-гадоваму Ігору Андрэеву па мянушцы гашыш сябры перадалі пачастунак. Сам Андрэеў вырас у Лунінцы. Там у яго заставалася дзяўчына. Яна абяцала чакаць, але якраз пад Вялікдзень да Андрэева дайшлі чуткі, што да яго каханай прыйшлі нейкія сваты. Гарачы характар, эмоцыі плюс алкаголь прывялі да бяды. Спачатку Андрэеў забіў свайго саслужыўца Станіслава Бандурчука, стрэліўшы яму ў спіну аўтаматнай чаргой і набіўшы стрэлам у сківіцу. Чаму ён гэта зрабіў, невядома і па сёння. З Бандурчуком Андрэеў быў знаёмы яшчэ да службы. Магчыма, на стрэл яго падбіла тое, што ў той жа частцы служыў прапаршчыкам бацька Станіслава. Пасля СМІ пісалі, што той бацька-прапаршчык першым і знайшоў цела сына. Пасля забойства Андрэеў спакойна пайшоў на трасу. З сабою ён прыхапіў бронекамізэльку, аўтамат Калашнікава і 2 ражкі патронаў. Першую машыну Андрэеў спыніць не змог. Кіроўца толькі паддаў газу, убачыўшы зброю. Наступным ехаў жыгулёнак. Андрэеў стрэліў з аўтамата перад машынай, тая спынілася, кіроўца і пасажыры разбегліся хто куды. П'яны салдат сеў за стырно сам і накіраваўся ў Лунінец. На працу ва універсам Уладзімір Кузюбердзін прыйшоў у святочным. Новыя туфлі і штаны, белая кашуля. Усе справы
ён парабіў даволі хутка, яго нават адпусцілі дадому раней, але Кузюбердзін вырашыў дапамагчы калегам і трошкі затрымацца ва універсаме. Перад тым, як з вуліцы пачуліся стрэлы, Уладзімір са звыклай усмешкай і жартамі дапамагаў у зале гандляваць яблыкамі. Адначасова недалёка адтуль па вуліцы праязджаў жыгулёнак, за стырном якога быў п'яны салдат Андрэеў. Выглядала, што салдат не збіраўся спыняцца, але ён заўважыў міліцыянта. У той жа момант па вуліцы ішоў супрацоўнік з дыпламатам у руках. Андрэеў ці то спалохаўся, ці то проста вырашыў рэзка павярнуць і не справіўся з машынай. Тады Андрэеў выскачыў з жыгулёнка і адразу пачаў стральбу. Ён страляў па аўтобусе, які спыніўся на скрыжаванні, а таксама па балконах. Пазней палічылі гільзы. Салдат выпусціў амаль 50 куль. А міліцыянты, як пасля раскажуць сведкі, так рвануў за вугал дома, што аж згубіў фуражку. Казалі, што ён ішоў з дзяжурства і не меў з сабой табельнай зброі. Недалёка ад універсама, дзе страляў Андрэеў, тады стаялі драўляныя прылаўкі, такі імправізаваны мясцовы міні-рынак. Каля аднаго з іх схавалася жанчына з малым сынам. На шчасце, салдат гэтага не заўважыў, але жанчыну убачыў Уладзімір Кузюбердзін. Ён кінуўся да яе, схапіў малога і, прыкрываючы сабою, панёс у памяшканне. Жанчына пабегла за ім, і яны паспелі схавацца. Пасля гэтага Уладзімір адразу пайшоў назад на вуліцу. На спробы яго спыніць ён адказаў проста, што там жа загінуць людзі. Пазней пачуліся стрэлы, а затым і крыкі. Сведкі пасля расказвалі, што Уладзімір выйшаў, спадзяючыся супакоіць салдата, але той проста адразу ў яго стрэліў. Кузюбердзін упаў на зямлю. Пасля гэтага Ігар Андрэеў адышоў за машыну і застрэліўся. Калі прыехалі дактары хуткай дапамогі, Уладзімір Кузюбердзін яшчэ дыхаў, але ў яго была прастрэленая аорта, таму шансаў выжыць у яго амаль не было. Ён памёр у хуткай па дарозе ў бальніцу. Да свайго 26-га дня народзінаў Уладзімір не дажыў роўна 40 дзён. Уладзіміра пахавалі ў Лунінцы. На пахаванне прыйшоў амаль увесь горад. Сям'я перажывала гэта няпроста. Асабліва цяжка было патлумачыць дзецям, што адбылося. Калі прыехаў Сяргей, брат-блізнюк Вовы, трэба было неяк падрыхтаваць малых, што гэта не іх тата. Пазней Святлана прызнаецца, што яна амаль не памятае ўвесь той год пасля смерці мужа, але ўсе памятаюць публікацыі ў прэсе. І выглядае, што каб не незалежныя журналісты, Уладзімір Кузюбердзін застаўся б адным радком у зводках з месца падзей. Бо намеснік начальніка раённай міліцыі Вішнявецкі пасля тлумачыў, што той міліцыянт не ўцякаў ад бандытаў, а, маўляў, толькі схаваўся за дом, цытата. А што трэба было рабіць? Яму падзяку трэба вынесці за тое, што прыцягнуў на сябе ўвагу бандыта і даў магчымасць людзям схавацца. Таксама, па словах Вішнявецкага, выдатна праявіў сябе і нарад міліцыі, які прыбыў на месца. Яны нібыта блакіравалі салдата, той пабачыў, што бегчы няма куды, і застрэліўся. Дзяржаўная прэса пісала і пра тое, што міліцыянты, якія прыбылі на месца, не маглі прымяніць зброю праз скапленне людзей, а Уладзіміра Кузюбердзіна спачатку называлі загінулым выпадковым сведкам здарэння. Вось толькі мясцовыя жыхары, якія бачылі ўсё на свае вочы, расказвалі журналістам зусім іншае. Па іх словах, сілавікі з'явіліся толькі пасля самагубства салдата. Але ж чаму п'яны салдат змог забіць чалавека і пасля спакойна пакінуць вайсковую часць з аўтаматам у руках, ніхто пасля так і не патлумачыў. Як і тое, ці панёс пакаранне нехта з афіцэраў той самай вайсковай часці. Праз год украінскае выданне «Факты» зноў звязалася з сям'ёй Уладзіміра. Аказалася, што вайсковая часць выдзеліла сям'і грошы, якіх не хапіла нават на пахавальны касцюм. І тое гэта была неафіцыйная кампенсацыя, а грашыма проста скінуліся самі вайскоўцы. Мінабароны Беларусі пазней усё ж дала Святлане з дзецьмі трохпакаёўку, але і гэта не прайшло без праблем. Спачатку адтуль не хацеў выязджаць папярэдні жыхар, а пасля аказалася, што жыллё знаходзіцца ў жудасным стане і патрабуе рамонту. Трохі дапамаглі раённыя ўлады. Яны аплацілі помнік на магіле Уладзіміра. Таксама іменем Уладзіміра Кузюбердзіна назвалі невялікую вуліцу ў прыватным сектары Лунінца. Але ізноў жа, на яе адкрыццё нават не запрасілі Святлану з дзецьмі, ціха прыкруцілі таблічку, ды і ўсё. Пасля трагедыі бацькі таго салдата са Святланай нават не размаўлялі. Хадзілі чуткі, што яны увогуле пераехалі ў іншы горад. Праз 6 гадоў пасля забойства Уладзіміра Святлана выйшла замуж другі раз і нарадзіла яшчэ адну дачку. Сёння яна працягвае жыць у Лунінцы, у той самай
самай кватэры, якую атрымала пасля смерці першага мужа, працуе метадыстам у доме культуры чыгуначнікаў. Дарэчы, лёс Сергея Кузюбердзіна склаўся таксама трагічна. Ён застаўся жыць у Луганску, і калі ў 14-м годзе пачаліся баявыя дзеянні на ўсходзе ўкраіны, Сергей пайшоў ваяваць на баку ЛНР. Ужо ў чэрвені таго ж года ён атрымаў смяротнае раненне і памёр у бальніцы. Сергею Кузюбердзіну быў толькі 41 год, а сёння на баку ЛНР ваюе яго сын, пляменнік Святланы і Уладзіміра. Ужо пасля пачатку вайны Святлана Кузюбердзіна гаварыла з журналістамі пра трагедыю і пра сваё жыццё. Спыталі яе таксама і пра вайну. Камусьці гэта трэба, напэўна, але не простым людзям, не такім, як мы. Гэта ўсё вельмі балюча, калі гінуць бедныя дзеці, як з расійскага боку, так і з украінскага. Мне шкада і той народ, і той народ. Мне хацелася б міра, каб зноў можна было сесці на цягнік і ехаць спакойна ва ўкраіну альбо ў Расію. Мне б хацелася вярнуць тыя часы, калі ніхто не глядзеў, хто ты, украінец альбо беларус, калі ніхто не пытаўся пра нацыянальнасць, каб усе былі проста людзі і ўсё.